У Беларусі ёсць традыцыя, якая аб'ядноўвае ўсіх ад дзяцей да дарослых. І яна вельмі смачная. Менавіта так у нас адзначаюць масленіцу. Гэта свята, калі людзі разлучаюцца з зімой і сустракаюць вясну. Раней у гэты час у вёсках ладзілі сапраўдныя гулянні, песні, танцы, кірмашы. Усё было пра настрой і пра тое, каб год пачаўся лёгка і весела. Але самае цікавае, што зараз масленіца вяртаецца зноў, толькі ўжо па-сучаснаму. Сёння яе адзначаюць не толькі ў вёсках, але і ў гарадах, у парках, на плошчах і ў рэстаранах. Робяць маленькія святы з музыкай, гульнямі і фотазонамі. Каб людзі проста выйшлі з дому і адчулі, што вясна ўжо блізка. Бліны тут галоўныя, не проста так. Яны круглыя і гарачыя, як сонца. Іх пяклі, каб сімвалічна паклікаць цяпло. Частавалі суседзяў, хадзілі ў госці, рабілі так, каб ніхто не застаўся без свята. А зараз бліны – гэта наогул асобная гісторыя. Ёсць бліны на любы густ. Салодкія, з мясам, з тварагом, з мёдам, з варэннем. Хтосьці любіць тонкія, хтосьці пячэ пышныя. І ў кожнага ёсць свой, самы правільны варыянт. Дарэчы, калі хочаш паспрабаваць сапраўдныя бліны, заходзьце ў кафэ «Метан». А можна яшчэ бліноў? Тут можна не толькі паесці, але і адчуць настрой масленіцы. Смачныя бліны ўвесь наступны тыдзень. Не прапусці магчымасць адчуць сапраўдны смак свята.